Каю! Пата! Слоня! Лула! Сонечко! Покайо! Покайо танцує. Вітаю, Покайо. Вітаю, Паата. Вітаю! Як думаєш, што гэта, Покайо? Ха-ха-ха-ха! Вось неспадзяванка. Не бойся, Пата, гэта весела. Глядзі, Покайо націсне наступную кнопку. Ну і як вам? Яно гаворыць і грае музыку. Ведаеш, што гэта, Покайо? Пата? Хто з вас падкажа, Покайо, як гэта завецца? Радыё! Гэта радыё! Так, гэта радыё. Радыё! P-A-T-O. Ого, Пата, ти танцюєш так круто. Думаю, і Покайо цікаво поспробувати. Покайо танцує. Вось і слоня. Слоня танцує. Не магу не адзначыць, што твой танец цудоўны, слоня. Покайо танцує. Что с тобой, Покайо? Ты хочаш танцаваць? Тады чаму б не пачаць?
Што? Ты не ўмееш танцаваць як пата? Ты не ўмееш танцаваць як слоня? У гэтым рэч? Ну, можа, ты не ўмееш танцаваць як пата або як слоня. Але я ведаю, што ты дакладна можаш танцаваць як... Ты можаш танцаваць як Пакаё. Ну, што думаеш? Пакажы, як танцуе Пакаё. А вы хочаце паглядзець, як танцуе Пакаё? Тады скажыце, што хочаце паглядзець яго танец. Давайце, скажыце, што хочаце паглядзець, як ён танцуе. Калі ласка, станцуй, Пакаё. Вельмі просім. Як весела стала! Давайте танцаваць разам! Падымайцеся і танцуйце! Можна танцаваць так па-рознаму. Кожны можа паспрабаваць. Слава танцам! І слава Пакаё! Бывайце! Да сустрэчы! Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзетак Жэўжык, Валеру Мяцельскаму, Паўлу і Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы Яліне Ваяйковым, Алесе Мірону Яраміру Савановічам, Віту, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.